Праздник у гомельских евреев. Спустя столетия местная община вновь обрела свиток Торы. Священному писанию по разным оценкам от 100 до 200 лет. Почему иудеям так важно идти с Торой по жизни? Виталий Краснобаев. Калісьці Гомель меў без малога паўсотні сінагог і малельных дамоў. Да кастрычніцкай рэвалюцыі амаль палова гараджан былі іудзейскага веравызнання. Апошні раз скрутак Торы ўносілі на пачатку 20-го стагоддзя. Якраз вось у гэты будынак цяпер ужо былой сінагогі. Сёння скрутак зноўку вярнуўся ў Гомель. Факельнае шэсце, коннікі і абавязкова брычка. Усё згодна са старажытнай традыцыяй. Для гомельскай яўрэйскай суполкі унясенне скрутка Торы не проста свята, а падзея гістарычная. Для іудзеяў скрутак Торы – гэта і звод асноўных законаў жыцця і галоўная святыня. Это не просто история для нас, свиток Торы. Это наша жизнь, это то, что мы должны исполнять в каждую минуту. Не может человек принять душой всю религию, в данном случае еврейство, без свитка. Появился свиток, значит, человек может принять душой. А до этого только разумом. Тора — это, как условно, наша конституция, книга, по которой мы живем. И когда в город вносится новый свиток, это очень невероятное событие, тем более в городе, в котором этого давно не было. Унясенне скрутка Торы – церемонія незвычайная. Ёсць паданне. Усе, хто бярэ ў ёй удзел, атрымліваюць асаблівае благаславенне. Дарэчы, цяперашні скрутак Торы ў Гомель трапіў з расійскай сталіцы і мае сваю гісторыю. Згодна з даследаваннямі, яму не менш як 100 гадоў. Нягледзячы на ўзрост, скрутак даволі добра захаваўся. Да яго амаль не дакраналася рука сучасных рэстаўратараў. А вось належаў ён некалі яўрэйскай суполцы, якраз з гэтых месцаў. Очень ценно, когда в какой-то небольшой общине многие люди и семьи собирали деньги для того, чтобы заказать, и им написали свиток Торы. И получается, от каждой семьи, от каждого сердца, скажем так, от каждой души вложена в каком-то местечке каждая буква, скажем так, этого свитка. У гэтым скрутку звыш 600 тысяч літар. Па іўдзейскім паданні ў свяшчэннай Торы знойдзецца свая літара для кожнага яўрэя. Аднак па традыцыі апошнюю літару упісваюць у сінагозе, куды яго ўносяць. Цяпер скрутак будзе захоўвацца ў спецыяльным каўчэгу і толькі раз у 3 дні пакідаць яго, калі рабін будзе чытаць новую главу з Торы, як было з адвечных часоў. Віталь Краснобаев, Александр Мурашкин, Першы канал, Гомель.